Сёння ў Гомелі прайшлі першыя ўрачыстасці да надыходзячага прафесійнага свята настаўнікаў. У гарадскі цэнтр культуры запрасілі самых лепшых, таленавітых і творчых педагогаў, каб падзякаваць за плённую працу. Арганізатары святочнага мерапрыемства падрыхтавалі для гасцей адразу некалькі выставачных пляцовак з музычным суправаджэннем. На адной можна было знайсці фотаздымак роднай школы, на іншай пазнаёміцца са знакамітымі выпускнікамі. Асобна была прадстаўлена фотавыстава пад назвай «Дзе нарадзіліся, там і згадзіліся». Яна распавядала пра лёсы людзей, якія сталі настаўнікамі, загадчыкамі і дырэктарамі ў сваіх родных школах і дзіцячых садках. Я могла бы доўга і многа расказваць о сваіх педагогах, в том числе і о дырэктары школы, который меня выпускал, который меня брал на работу, Кучинская Светлана Леонидовна. Я бы могла рассказать о своей первой учительнице Бачурной Вере Ивановне. С теплотой вспоминаю своих классных руководителей. Отрадно, что в городе по-прежнему реализуется единая образовательная политика. Созданы все условия для развития любых способностей наших детей. Святочны вечар працягнуў канцэрт. На ім лепшых настаўнікаў азначылі дыпломамі, граматамі і падзячнымі лістамі. Свае ўзнагароды і падарункі ўручылі прадстаўнікі міжведамасных структур і грамадскіх арганізацый.